Як Лукашенко саджае і мілуе чыноўнікаў? Што хвалюе Наталью Качанову і як цяпер выглядае былая кіраўніца Нацбанка, пра якую даўно нічога не было чуваць? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко даручыў адказную місію чыноўніку, з атрыманнем якога ён хваліўся ў мінулым годзе. У панядзелак губернатар Мурманскай вобласці падпісаў пагадненне з кампаніяй «Марскі тэрмінал Вароты Арктыкі» аб будаўніцтве порта для беларускіх тавараў у расійскім рэгіёне. З боку «Варотаў Арктыкі» дакумент падпісаў гендырэктар кампаніі Андрэй Бунакоў, які раней кіраваў Белшынай. І ўсё б нічога, але летась Лукашенко публічна заяўляў пра яго затрыманне і зладзіў разнос чыноўнікам, якія спрабавалі за яго заступіцца. Ён расказаў, што Бунакоў прадаваў шыны расійскім пасярэднікам па цане ніжэйшай за сабекошт. Он мне звонит. Говорит: Александр, такой был хороший, посадили Головченко, следом Качанова третье. Ну так что? Получается так. Это наш, этот отвечать не должен. А это БЧБшник, в тюрьму его? Нет, ребята. Для всех закон одинаковый и правила одинаковые, особенно здесь. Слушай, мы с тобой директорами были. Разве можно так работать? Нельзя так, Александр Ильич. Але прайшоў год, і Бунакоў апынуўся не толькі на волі, але таксама на чале кампаніі, якая будзе займацца прыярытэтным будаўніцтвам для Беларусі. Больш за тое, для палёту ў Мурманск яму далі ўрадавы самалёт, якім карыстаюцца сыны Лукашэнкі. І ёсць яшчэ адзін цікавы факт. Як высветлілі журналісты выдання «Рэформ», уладальнікамі кампаніі «Марскі тэрмінал Вароты Арктыкі» з'яўляюцца грамадзянка Беларусі Нэлі Малярова і лагістычны аператар «Лагістык Энерджы». А па інфармацыі дзяржаўнага рэестру, «Лагістык Энерджы» на 100% валодае ўсё тая ж Малярова. Але хто гэтая загадкавая жанчына і чаму ёй даручылі настолькі важны для беларускіх уладаў праект, невядома. Лукашенко падпісаў закон, які заб'е частку іпэшнікаў. Згодна з новым дакументам будзе істотна скарочаны спіс відаў дзейнасці, па якіх можна працаваць у статусе індывідуальнага прадпрымальніка. Іншым жа давядзецца альбо закрыцца, альбо перайсці ў статус юрыдычнай асобы. Спіс дазволеных відаў дзейнасці для ІП будзе вызначаны ўрадам да 1 ліпеня. Астатнім далі тэрмін да канца 25 года, каб перарэгістравацца ці ліквідавацца. Перарэгістрацыя ў юрыдычную асобу прывядзе да большай падатковай і фінансавай нагрузкі на былых іпэшнікаў, а гэта ўсё, вядома, адаб'ецца на кошце іх прадукцыі і паслуг. Гэта ўжо далёка не першая спроба ўладаў абмежаваць працу індывідуальных прадпрымальнікаў. Калісьці Лукашенко абяцаў паціснуць руку апошняму іпэшніку, і цяпер ён яшчэ больш наблізіўся да сваёй мэты. Таксама ў Беларусі прынялі яшчэ адзін абмежавальны дакумент. Урад пастрожыў працу на беларускім рынку кампаній з так званых несяброўскіх краін. Ім устанавілі абмежаванні на атрыманне прыбыткаў і выплату дывідэндаў. Калі гэтая сума перавышае 3 мільёны 200 тысяч рублёў, то інвестары павінны атрымаць дазвол ва ўладаў. Але для гэтага трэба выканаць пэўныя умовы. У першую чаргу інвеставаць у 2 разы больш, а таксама не скарачаць супрацоўнікаў. Падобна так лукашэнкаўцы хочуць прымусіць заходнія кампаніі укладаць грошы ў беларускую эканоміку. Тыпу, не хочаце па сваёй волі, тады будзеце прымусова, каб мець магчымасць зарабляць. Як і ў выпадку з іпэшнікамі, абмежаванне для інвестараў гэта працяг шматгадовай барацьбы беларускіх уладаў. Ці прывядзе новы дакумент да прымусовых інвестыцый, вялікае пытанне, але абмежаванні дакладна адвернуць патэнцыйных новых партнёраў. У Мінску з'явіцца яшчэ больш ідэалагічных білбордаў. Сёння Наталля Качанова правяла нараду па пытаннях вонкавай рэкламы. На сустрэчы Качанова, якая акрамя працы ў Савеце Рэспублікі з'яўляецца прадстаўніцай Лукашэнкі па Мінску, даручыла паставіць у сталіцы яшчэ больш рэкламных шчытоў ідэалагічнага зместу, які, цытата, павінен адлюстроўваць наша жыццё. Чыноўніца даручыла да 1 мая навесці парадак з вонкавай рэкламай і адаптаваць яе пад мерапрыемствы, якія праходзяць у краіне, пачынаючы ад усебеларускага народнага сходу і скончваючы 80-годдзем вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. І тут варта адзначыць, што праблем сацыяльнай і ідэалагічнай рэкламай у Беларусі ў прынцыпе няма. На білбордах сілавікі пужаюць крымінальнай адказнасцю за данаты, памерлы польскі дэзертыр Эміль Чэчка расказвае пра сваё сумленне, а на мяжы крытыкуюць заходнюю дэмакратыю і звяртаюцца да украінскіх вайскоўцаў. Але гэтага, на думку Наталлі Качановай, недастаткова.
Па 3 сілавікі на аднаго дэлегата. У міліцыі расказалі, як будуць ахоўваць усебеларускі народны сход, які стартуе ўжо заўтра. Ад сёння асабовы склад Міністэрства ўнутраных спраў пераведзены на ўзмоцнены варыянт нясення службы, а ўсяго мерапрыемства будуць ахоўваць больш за 3000 супрацоўнікаў. Гасцініцы і іншыя месцы, дзе будуць жыць, харчавацца і засядаць удзельнікі УНС, узятыя пад кругласутачную ахову. За любыя пагрозы і абразы ў іх адрас сілавікі пагражаюць рэпрэсіямі. Тут нагадаем, што лукашэнкаўскі з'езд пройдзе ў Мінску з 24 па 25 красавіка. У ім возьмуць удзел 1162 чалавекі. Атрымліваецца, што кожнага з іх будуць ахоўваць па 3 супрацоўнікі міліцыі. А ў прэзідыуме ўсебеларускага народнага сходу будзе сядзець былая чыноўніца, пра якую даўно ўжо нічога не было чуваць. Беларускі саюз жанчын вылучыў на лукашэнкаўскі сход былую кіраўніцу Нацбанка Надзею Ермакову. Амаль 3 гады яна практычна не з'яўлялася на публіцы і цяпер выглядае вось так. Сваю кар'еру 71гадовая ураджэнка Хоцімскага раёна пабудавала дзякуючы Лукашэнку. У 96-м годзе ён забраў Ермакову са Шклова і прызначыў у кіраўніцтва Беларусбанка. А ў першай палове дзясятых яна ўзначальвала Нацыянальны банк Беларусі. У чэрвені 2020 года пасля затрымання Віктара Бабарыкі Лукашенка паставіў Ермакову кіраваць Белгаспрамбанкам. Пасля сыходу з пасады праз год яна знікла з публічнага поля. Цуды беларускай палітыкі. Пасля абрання дэпутатам у гомельскага ідэолага зніклі мяшкі пад вачамі і зморшчыны на твары. Былы намеснік гендырэктара Гомель-аблаўтатранса па ідэалагічнай працы Олег Целько пасля абрання ў палату прадстаўнікоў завёў сабе тэлеграм-канал і апублікаваў прадстаўнічае фота, на якое звярнула ўвагу выданне «Флагшток». Проста паглядзіце і параўнайце. На новым фота 52гадовы мужчына істотна памаладзеў, а таксама ў ягоных вачах з'явіўся бляск. Няўжо на яго так паўплываў пачатак палітычнай кар'еры? Хутчэй за ўсё не, бо на беларускіх парламентарыяў так уплывае графічны рэдактар. Махляры прыдумалі новы спосаб разводу беларусаў на грошы. Цяпер яны блакуюць айфоны і ператвараюць іх у бескарысныя цагліны. У міліцыю звярнуўся хлопец, які стаў ахвярай махляроў. Ён расказаў, што ў інтэрнэце пазнаёміўся з дзяўчынай, якая праз некаторы час папрасіла свайго новага сябра аб дапамозе. Яна сказала, што ў яе зламаўся айфон, і ёй трэба даслаць дакументы з воблачнага дыску. Яна дала хлопцу логін і пароль, але калі ён увёў іх на сваём смартфоне, то айфон аказаўся заблакаваны. Замест падзякі сяброўка стала патрабаваць грошы за разблакіроўку. Сілавікі завялі крымінальную справу за махлярства, але вярнуць тэлефон да жыцця пакуль не атрымалася. Лукашэнкаўскі чыноўнік расказаў пра небяспеку АЭС, але той, што не працуе ўжо 15 гадоў. Напярэдадні чарговай гадавіны катастрофы на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі намеснік міністра замежных спраў Юрый Амбразевіч паразважаў пра падобныя аб'екты ў суседніх краінах. Па словах чыноўніка, дзяржаву асабліва хвалюе Ігналінская атамная станцыя ў Літве, а ўрад балтыйскай краіны нібыта адмаўляецца камунікаваць з беларускім па энергетычных пытаннях. Але ж справа ў тым, што АЭС у Літве не працуе з 2009 года, а хваляванні Амбразевіча гэта проста адказ на пастаянныя прэтэнзіі еўрапейскіх палітыкаў да бяспекі беларускай станцыі, якая лукашэнкаўскага чыноўніка хвалюе мала. Мінчанка судзілася з ратавальнікамі, якія зладзілі пажар у яе кватэры. Пра абставіны абсурднай справы расказала выданне «Зеркала». Інцыдэнт адбыўся яшчэ ў снежні 22 года. У той дзень у МНС звярнуўся муж заяўніцы, які не мог трапіць у кватэру, дзе знаходзіўся іх п'яны сын. На месца прыбыла брыгада ратавальнікаў, якая пачала рэзаць дзверы бензарэзам. Метал пачаў іскрыць, і неўзабаве праз гэта ў зачыненай кватэры пачаўся пажар. У выніку мінчукам нанеслі шкоду ў памеры 17 000 рублёў. Гаспадыня кватэры пайшла ў міліцыю і запатрабавала завесці крымінальную справу супраць Фрунзенскага раённага аддзела МНС. Але ў міліцыі адмовілі, і тады жанчына пайшла ў суд, каб дабіцца кампенсацыі шкоды. Па выніку судовага паседжання, якое прайшло нядаўна, пазоў жанчыны быў адхілены.
Былую дэпутатку, якая судзілася за тое, каб з яе знялі санкцыі, прызначылі суддзёй Канстытуцыйнага суда Беларусі. Лукашенко падпісаў указ аб прызначэнні Святланы Любецкай у Канстытуцыйны суд. Да непрацяглай палітычнай кар'еры жанчына працавала ў раённых судах Мінска і суддзёй Вярхоўнага суда. У палаце прадстаўнікоў яна займалася распрацоўкай абноўленага кодэкса аб адміністрацыйных правапарушэннях, у якім пакаранні па палітычных артыкулах сталі больш жорсткімі. За гэта яе ўключылі ў санкцыйныя спісы ажно 35 краін, але летась чыноўніца спрабавала аспрэчыць накладзеныя санкцыі ў еўрапейскім судзе, але яе пазоў быў адхілены. Стала вядома, калі ў Мінску пройдзе развітанне з былым хакеістам і трэнерам Канстанцінам Кальцовым. Цырымонія пройдзе ў суботу 27 красавіка і пачнецца о 10 раніцы ў будынку крытага катка ў парку Горкага і працягнецца да 12 гадзін. 42-гадовы Канстанцін Кальцоў загінуў 18 сакавіка ў Маямі, зваліўшыся з балкона гатэля. Мяркуецца, што прычынай смерці стала самагубства. Яго цела крэміравалі ў ЗША. У Калінкавічах сілавікі забралі ў штрафніка тэлевізор, бензапілу і шліфмашынку. Галоўнае ўпраўленне юстыцыі Гомельскай вобласці расказала пра тое, як выбівае даўгі па штрафах. Жыхароў Калінкавічаў прысудзілі 8 000 рублёў за кіраванне ў нецвярозым стане. Але мужчына не спяшаўся з аплатай штрафу і ў выніку ў яго арыштавалі частку маёмасці. Тэлевізор, бензапілу і балгарку, з якімі сілавікі пазіруюць на фота, будуць спрабаваць прадаць. Калі атрымаецца, то грошы адправяць на пагашэнне штрафу. Голливудская погоня по-беларуску. Пад Оршай лось не даваў праехаць аўтамабілістам, і кіроўца УАЗіка спрабаваў прагнаць дзікую жывёлу, але лясны госць не спужаўся і ў выніку пагнаўся за аўтарам відэа. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.